Вітаю вас, высокапаважаныя гледачы. У эфіры пара. Наш госць, улюбёнец гледашоў, асоба, якая аналізуе падзеі шырока з пункту гледжання геапалітыкі і гістарычнага досведу. Вітаю спадара Яўгена Красуліна. Дзень добры. Спадар Яўген, раскрушваюцца перамовы пра мір па лініі Трамп-Пуцін, Трамп-Зяленскі, еўрапейскія лідары. Магчыма, адбудзецца нават прамая сустрэча Пуціна і Зяленскага. На ўсіх гэтых сустрэчах не хапае беларускага рушніка альбо бутаньеркі лукашэнкаўскай там з арнаментам. Падчас перамоваў на Алясцы меўся браць удзел, там прысутнічаў генерал Грынкевіч, камандуючы войскаў НАТО ў Еўропе. Беларус па паходжанні, дзед, бабка, беларусы па-беларуску гаварылі. Грынкевіч кожны дзень думае пра Беларусь сёння з геапалітычных прычынаў. Так? Магчымы там напад, агрэсія Расіі з беларускага плацдарму. Тактыка на перамовах, гэта ж не Пуцін прыдумаў. Гэта тактыка грамыкі, таксама беларус, так, вось Пуцін, здаецца, вось хрэстаматыйна дзейнічаў паводле гэтай тактыкі. Канешне, перад сустрэчай з Пуціным Трамп не мог не атрымаць благословення ў Александра Лукашэнкі. Прама пазваніў яму з самалёта. Это, напэўна, добра гаварылі пра выпуск усіх палітвязняў. 1300 яны называлі, напэўна, больш палітвязняў. Можа быць, хацеў распытаць, як яму справы з Пуціным весці, трапіўся на гэтую вуду. Можа быць, Беларусь разглядаюць на нейкім этапе як пляцоўка для перамоваў. Я не ведаю, пытанне застаецца актуальным. Навошта ён яму званіў, як вы думаеце? Ну, калі глядзець, скажем, на самы просты варыянт, які зноўку па прынцыпе брытва Акама з'яўляецца найбольш імаверным, гэта тое, што Трамп, як аматар хуткіх рашэнняў і хуткіх вынікаў, ён не, скажем так, не пераймаецца нейкімі стратэгічнымі мэтамі, стратэгічнымі вынікамі, ён не пераймаецца метадамі, ён, уласна кажучы, вось бачыць бліжэйшую мэту і да яе імкнецца. І тут вось зноўку, калі паглядзець стаўленне цяперашняга Вашынгтону да лукашэнскага рэжыму, узнікае ўяўленне, што Вашынгтон успрымае гэты лукашэнскі рэжым як адзін з інструментаў, ну, скажем так, выхаду на Крэмль. Што, уласна кажучы, ёсць у натуры. І зноўку варта адзначыць, што пры гэтым лукашэнскі рэжым увесь час падкрэслівае, што ён неразрыўны з Крамлём, што гэта адзінае цэлае, уласна кажучы, Вашынгтонскую адміністрацыю такое ўражанне. Гэта асабліва не напружвае, наадварот. Гэта вось адзін з інструментаў там вырашэння тых праблемаў, якія вось ставіць перад сабой Трамп як мэту. Ну і зноўку вось гэта крыху, можа, сатырычнае прыгадванне паўсюднае, што Трамп вельмі хоча Нобелеўскую прэмію міра, якую ён не атрымаў падчас папярэдняй кадэнцыі. Вось цяпер ён, скажем так, па сукупнасці спыніць вайну ў Украіне, адпусціць зняволеных у Беларусі. Зноўку вось памятаем, што не было сказано палітзняволеных, было сказано просто 1300 зняволеных, вось з панскага пляча адгружаем і ўсё, і будзе цудоўна. І вось за гэтым бачна памкненне Трампа хуценька з найменшымі стратамі дасягнуць вось гэтых бліжэйшых мэтаў і за гэта атрымаць Нобелеўскую прэмію нарэшце. Што будзе потым? Ну, потым гэта ўжо зноўку, гэта будзе потым. Дарэчы, можна было б яшчэ адзін гістарычны анекдот тут прывесці. Ну, прывядзіце. Якраз па сітуацыі вакол В'етнаму і перамоваў 10 год. Калі амерыканцы вельмі хацелі, канешне, прыспешаць гэты самы працэс, яны вырашылі, а тады дзяржсакратар, гэта Кісінджер. Кісінджер быў вялікім адэптам тэорыі гульняў. І вось у тэорыі гульняў ёсць такая задачка, калі два чалавекі стаяць скаваныя ланцугом для ўскрайку бездані, і той, хто першым крыкне ад жаху, ён прайграў, а пераможца атрымае там вялікі прыз, там мех золата. Вось як прымусіць свайго суперніка крыкнуць. Па тэорыі гульняў трэба прыкінуцца вар'ятам, якому ўсё роўна. Застанешся ты на гэтым уступе, ці ты кінешся ў бездань. Вось, і калі
супернік пабачыць, што ты вар'ят, якому ўсё роўна, ён, канешне, ад жаху закрычыць, бо жыццё даражэйшае за мех золата. Вось як прымусіць свайго суперніка ці партнера прызнаць, што ты вар'ят. Пуцін, здаецца, гэтым займаецца. Спрабавалі Ніксона так паставіць, што ён вар'ят, калі пачалі з Вашынгтона тэлефанаваць у Маскву, крычаць, што ўсё, Ніксон зусім зляцеў з катушак, ужо ляцяць бомбавікі да межаў Савецкага Саюзу, а яны сапраўды паляцелі са стратэгічнай ядравай зброяй. Вось, давайте хутчэй цісніце на сваіх в'етнамскіх таварышаў, каб яны пагаджаліся, іначай усё, свету просто не будзе. Вось, ёсць меркаванне, што ў Савецкім Саюзе кіраўніцтва просто затупіла. Вось яно просто села, а што гэта такое? Вось, яно там не падумала, вар'ят Ніксон ці не вар'ят Ніксон. Вось, но яно настолькі вось затупілася, што бомбавікі ўжо далецелі да лініі невазврату, і тады амерыканцы вырашылі, да ну нафіг, каб сапраўды там не даводзіць да ядравага канфлікту, быў аддадзены загад, і гэтыя бомбавікі разгарнуліся. Вось у Трампа граць у гэтую гульню атрымліваецца куды лепей, чым у Ніксона. І тут зноўку для нас і для свету ў цэлым могуць быць станоўчыя вынікі. Вось у гэтай самай гульні. Калі сапраўды візаві Трампа поверыць, што перад ім вар'ят, і падумаць, што ну нафіг лепш быць жывым, чым без усіх гэтых Донбасаў і гэтак далей. І ракетныя ўдары па Маскве для падмацавання гэтай тэзы. Ну так, гэта было б яшчэ больш пераканаўча. Тут вельмі дарэчнае прыгадванне Грамыкі, які быў з паходжання беларусам, але пры гэтым ён усё жыццё адслужыў Савецкай імперыі, ну і, уласна кажучы, там ягоная беларускасць прыгадвалася ў ягоным говоры. Прычым, што цікава, дарэчы, падчас Сталіна на пачатку сваёй кар'еры Грамыка, ну, па сведчаннях людзей нават называў сябе украінцам. Адсюль вось гэта, не ведаю, байка ці не, што Сталін падчас адной з нарадаў, калі наткнуўся на цвёрдую пазіцыю Грамыкі, казаў, які ўпёрты хахол. Ну і вось, уласна кажучы, Грамыка, дарэчы, цяпер ідэальны вобраз, такі ідэальны сімвал для Беларусі Лукашэнкі. Ён не атаясамляе сябе вельмі моцна з Беларусю, не ў яго таксама, вось, па словах ягоных родзічаў і цяперашніх, якія жывуць там нашчадкі, яны казалі, што ну ён так, ён памятаў, што ён беларус. Вось зноўку гэты гаварок характэрны беларускі ў яго захоўваўся да канца жыцця. Но пры гэтым зноўку ён вось быў чалавекам рускім, ён быў чалавекам савецкім, ён быў адданы партыі, а асабліва кіраўніцтву партыі, якое неаднойчы мянялася пры ягоным жыцці, но вось ён са сваёй чуйкай цудоўна заставаўся з тымі якраз, якія рабіліся наступным кіраўніцтвам. Проста як Талейран. Ось, і такое служэнне вось не Беларусі, а імперыі, яно цяпер вельмі добра кладзецца на тое, што лукашысцкі рэжым хоча зрабіць Беларусі і беларусам. Вось ёсць нейкая там правінцыя, но галоўнае, што гэта вось недзе там богам забытае месца. Вось раз-пораз вынырваюць такія людзі з такім мілым беларускім гаварком. І вось, власна кажучы, ўсё. Гэта ідэал. Ну, а для нас усё ж такі, я думаю, ідэалы іншыя. Таму я вось не за тое, каб лепіць нам культ асобы Грамыкі у будучай Беларусі, хоць чалавек сапраўды быў выбітным, шмат чаго зрабіў, і, скажем так, добрага ў тым ліку, і не надта добрага. Но вось адзінае, можа, што, скажем так, можа быць сімвалічна выкарыстоўвана ў будучай Беларусі у сувязі з асобай Грамыкі, гэта ягоная ініцыятыва 1954 году аб далучэнні Савецкага Саюза, і па некаторых звестках гаворка ішла пра БССР і УССР да чаго? Да НАТО. Ось. Да НАТО ці да ААН? Спадаравін, я з крэсла зараз упаду. Грамыкі стаіць пад дэкларацыю тварэння ААН.
Ён быў першым прадстаўніком Савецкага Саюзу ў гэтай арганізацыі. Так што ААН гэта ўжо быў пройдзены этап, адносна пройдзены. Ось. А тут у 1954 годзе па ініцыятыве Грамыкі Савецкі Саюз абвесціў аб сваім жаданні далучыцца да вось гэтай паўночна-атлантычнай арганізацыі. Гэта хутчэй была такая правакацыя дзеля таго, каб кіраўнікі захаду прадэманстравалі нежаданне бачыць Савецкі Саюз у гэтай арганізацыі, ну і адпаведна там дзейнічаць ужо как бы не проактыўна, а рэактыўна, што яны падпальнікі канфліктаў, войнаў, а мы ж толькі абараняемся. Ну і вось калі ў 1954 годзе сапраўды краіны захаду і краіны НАТО казалі, ну добра, вы давайте далучайцеся, але тады выводьце свае войскі з Нямецчыны ўсходняй, з Аўстрыі выводьце войскі, рабіце дэмілітарызацыю далёкага ўсходу. Ось, і тады мы вас прымем з усімі нашымі абдымкамі. Ну, Савецкі Саюз сказаў, што гэта здзекі, канечне. Ось, і пасля гэтага ўзнікае арганізацыя Варшаўскай дамовы. Ну і, дарэчы, Грамыка ў рамках гэтай арганізацыі ў 1968 годзе быў адным з ініцыятараў уводу савецкіх войскаў у Чэхаславаччыну, як і потым у 1979 годзе адным з, ну, скажем так, адвакатаў уводу савецкіх войскаў у Афганістан. Так што тут, ось, з аднаго боку, гэта сімвал памкнення беларусаў далучыцца да НАТО, а з іншага боку, гэта даволі своеасаблівы сімвал са своеасаблівымі зноўку мэтамі далучэння. Ну, Грамыка гэта быў сур'ёзны бонза, сусветна вядомы, так. Ну і падкрэслівалі, што там вот беларус па паходжанні. Ну, рэальны ж беларус, толькі мазгі не беларускія, дарэчы, як і ў Лукашэнкі, які таксама тут такія фокусы геапалітычныя зараз паказвае неймаверна. Шаноўныя гледачы, відавочна, што не захаваецца стагнацыя, што будуць у сувязі з названымі працэсамі вельмі сур'ёзныя змены, і нам трэба адаптоўвацца да гэтых зменаў, трэба выпускаць больш відэа, трэба ставіць нармальную нейкую сцэнаграфію. Падтрымкі нашаму праекту няма. Я заклікаю вас удзельнічаць у гэтых зменах. Хутка адкрыецца вакно магчымасцяў. Падтрымлівайце праект. Пара, хто можа, каму бяспечна, у каго ёсць фінансавая магчымасць, падтрымка, я маю на ўвазе данаты. У першым каментары замацаваным будзе спасылачка, як можна вось заданаціць на пару. Таксама ў апісанні будзе спасылка, далучайцеся. Спадар Яўген, ну, раз ужо там загаварылі пра Грамыку, так, ну, сур'ёзная асоба, тут нічога не скажаш, проста культавая асоба часоў халоднай вайны. Я хачу у вас пытацца, а як вы думаеце, тут же ж і Лукашенка такія рэчы паказвае. Толькі ў 25-м годзе сустрэча з Сі Цзіньпінам у сакральных умовах, так, у яго дома чаепіцце. Ну, сустрэча з Пуціним, яшчэ адна, як бы, такі вот слуп геапалітычны на сёння. Там на Валааме ў сакральных умовах, гэтым ужо нікога не здзівіш. Трамп нібыта сказаў, прапаганда перадае, што гатовы ў Беларусь прыляцець. Я не здзіўлюся, калі тут і Урсула фон дер Ляйн прыляціць, там, не ведаю, Мерц і Макрон з'явяцца. Ну, от, якія фокусы Лукашенка дэманструе? Хто круцейшы, Грамыка ці Лукашенка паводле дасягненняў? Тут зноўку, вось, вы прыгадалі гэтыя сёлетнія сустрэчы Лукашэнкі, і звярніце ўвагу, кожная такая сустрэча, яна сустракала не вау, замілаванне, а хутчэй, што гэта было. Вось, пачынаючы зноўку сустрэчы з Сі Цзіньпінам, прыляцеў гарбаткі папіць. Вынік які? Вось, дарэчы ж, усё у нас ёсць гэты наратыўчык, што Кітай нам дазволіць вызваліцца ад залежнасці ад Расіі. Вось я б гэты наратыў зараз адлюстэркаваў бы у бок Трампа, што ён хоча Расію, зноўку у тым ліку праз вось гэты задні праход лукашыцкага рэжыму, адарваць ад Кітаю. Ёсць у яго такая ілюзія, як гэта ілюзія ёсць у тых, хто верыць, што Кітай дапаможа нам адарвацца ад Расіі. Пры тым, што зноўку Лукашенко увесь час падкрэслівае, мы толькі разам. Мы толькі разам з Масквой, і я схільны верыць вось гэтай ягонай заяве, якую ён увесь час паўтарае, бо ўсё ягонае жыццё
яно показывае, што немагчыма ему адарвацца. У першую чаргу яму галаву сваю адарваць ад Расіі немагчыма. Ён цалкам пагружаны ў Расію, у расійскі кантэкст. Беларусь для яго гэта, ну, так, гэта, ну так, нарадзіўся ён у гэтай правінцыі ў мора, хай гэта мора Менская, і у яго мара ўсё ж таки трапіць у цэнтр. А Крэмль для яго гэта цэнтр. Вось можа ад Крэмля яго адарве, ну да і тое наўрад ці адарве яго прапанова пасады генеральнага сакратара. Ну не, я думаю, ён не думае, што гэтая пасада занадта шаноўная. Вось прэзідэнт Злучаных Штатаў, я думаю, тут вось гэта спрацуе. Вось можа Трамп паспрабуе прапанаваць яму быць наступным прэзідэнтам Злучаных Штатаў. І тады Александр Григорьевич, я думаю, забудзе пра Маскву. Тут вось такая цацка, яна больш яскравая. Спадар Еўген, ну паглядзім, ну, канешне, Лукашенко ж марыць не проста ў цэнтр трапіць, так? А марыць кіраўніком гэтага цэнтра стаць, крэмлёўскім кіраўніком. Але ўзрост, але мяняюцца часы, але гэта разумеюць і ў Крамлі. І тут ужо небяспека Лукашенко. Вот калі яны зараз хочуць скарыстаць беларускі плацдарм для агрэсіі, вот это Лукашенко не трэба. І вось яно в акно магчымасцяў, значыцца, калі ён змушаны будзе неяк круціцца, канфлікт інтарэсаў вельмі сур'ёзны, і давядзецца адрывацца, і могуць нас чакаць тут неймаверныя кульбіты з майго пункту гледжання. Спадар Еўген, але ўсё ж такі, гэтыя працэсы, якія пайшлі, Трамп хоча хутка выніку, але разам з тым павінен зрабіць пазітыўныя рэчы для свету, і для Беларусі, і для нашага рэгіёну. Иначе это сослабление США, калі так не будзе, так? Сослабление заходняй цывілізацыі. Но разумеюць гэта стратэгіі. Як вам падаецца, все гэтыя перамовы, да чаго яны ў выніку прывядуць, і асабліва да чаго прывядуць у Беларусі? Як вам бачыцца? Зноўку пытанне вельмі цікавае, бо ніхто не ведае, куды гэта завядзе. У тым ліку, канешне, сам Трамп, ну і зноўку усе глядзяць на Трампа, бо ягоныя паводзіны, ягоныя выказванні ў першую чаргу ўплываюць на вынік усяго гэтага і да чаго гэта прыйдзе. А Трамп, ён непрадказальны. Вось сёння ён такі, заўтра іншы. Тут пытанне ў тым, ці пераможа Трамп сістэму, ці сістэма пераможа Трампа. У першым выпадку, канешне, будзе ўсё вельмі так цяжка, не будзе ніякай стабільнасці, мы ўвесь час будзем сядзець у стане такого трэмару нервовага ад тых навінаў, якія нам будуць прыносіць разнастайныя каналы. А ў другім усё будзе больш прадказальна, больш заснавана на стратэгіі і каштоўнасцях. Канешне, нам больш блізкі і карысны другі варыянт. Калі ўсё ж такі, скажем, Трампу атрымаецца да яго данесці, ягонаму атачэнню, палітыкам з іншых краінаў. Вось ішоў гольф, пагуляе там з прэзідэнтам Фінляндыі, напрыклад, і то яму патлумачыць палітыку партыі. І тады, власна кажучы, ну вось можна прыйсці да таго, што ціск на агрэсара, то бок на Расію узмацніцца, і ў выніку гэта ўсё, ну скажем, прывядзе да добрых для нас нейкіх падзеяў, якія ў выніку зробяць магчымым у Беларусі, ну вось магчымай перамену да дэмакратыі, свабоды, незалежнасці і гэтак далей, і адрыву ад Масквы. І гэта зноўку, гэта можа быць не выключана і у выніку першага варыянту, калі Трамп сваімі непрадказальнымі дзеяннямі, ну, мы памятаем так гэтую вайну на Блізкім Усходзе у персідскай затоцы супраць Ірану. Ну, вайной яе, канешне, назваць цяжка. Ось аперацыя Ізраілю, да якой знянацку далучыўся Трамп, яшчэ і парушыўшы свае вось гэтыя тэрміны, якія ён усталёўваў. Так што і тут ніхто не застрахаваны ад таго, што тыя самыя бомбавікі, якія суправаджалі самалёт Пуціна і прылеталі там над Аляскай падчас ягонага візіту, што яны ж не прылетуць дзе-небудзь, ну, у радыусе пуску крылатых ракетаў па Маскве, па ягоных бункерах.
Вось нават не крылатых ракетаў, а вось гэтых бомбаў супрацьбункерных, якія былі выкарыстаны супраць Ірану. Так што непрадказальнасць Трампа, яна не дае расслабіцца не толькі, скажем, захаду, не толькі нам, яна не дае расслабіцца і Расіі таксама, і расійскаму кіраўніцтву, бо ніхто не ведае, што будзе. І вось тут, дарэчы, за апошнім часам Грамыку даволі часта прыгадваюць, адносна часта прыгадваюць у расійскіх публікацыях, бо Грамыка казаў, лепш 10 год перамоваў, чым адзін дзень вайны. І вось, канешне, для Расіі, як і для лукашынскага рэжыму, вось гэтыя перамовы працяглыя, яны выглядаюць цяпер найбольш прымальным варыянтам. Скажем, ні вайны, ні міру, але армію не распускаць і удары наносіць. Ну і па меры магчымасці прасоўвацца па ўкраінскай тэрыторыі, каб падвышаць свае стаўкі на тых самых перамовах. Гэта, ведаеце, ёсць прыклад з гісторыі, гэта вайна ў В'етнаме, калі в'етнамцы і амерыканцы пачалі перамовы ў Парыжы, амерыканцы, яны ж Трамп, ён ўсё ж такі прадстаўнік сваёй нацыі, яны хочуць адразу вынікаў, ось яны прызвычаіліся да такога, а в'етнамцы сказалі, а мы нікуды не спяшаемся, мы можам сядзець тут, пакуль пад намі крэслы не спарахнеюць. І вось гэты спакой і гэтае вядзенне перамоваў давяло спачатку амерыканцаў да белага калення, а потым, власна кажучы, давяло да таго, што амерыканцы пагадзіліся на вывад войскаў на умовах фактычна паўночнага В'етнаму. Фактычна гэта былі такія уцёкі і эвакуацыя, як у свой час з Афганістану. Путін не стратег ніводнага разу. Я ўжо маўчу пра Лукашенку. Вось для іх, канешне, вельмі значная перамога, што яны здолелі навязаць вось гэты наратыў. Галоўнае, каб выйшлі палітзняволеныя. Бо палітзняволеныя не выйдуць, пакуль існуе рэжым. Но у нас ужо засела ў галовах ва ўсіх, і не толькі ў нас, як мы бачым, у Трампа ў галаве засела, што галоўнае, каб выйшлі людзі. Выйдуць 1300. І ўсё, справа зроблена, давайце мне Нобелю. Спадар Евген, скляпаць пазітыў. Да, яны гэта любяць. Хуткі пазітыў, Беларусі перамога, вось ён, голубь міра, давайце падмацаванне для Нобелевскай прэміі. Это ж для нас добра. Асабліва, калі все вядомыя нам палітвязні выйдуць, такія людзі, як Севярынец, Таткевіч, это ўжо будзе сур'ёзны сігнал. Бабарыка, Калеснікава, самае вядомае, Ігар Лосік. Сур'ёзны сігнал да чаго? Это ўжо сігнал пэўных пераменаў. Таму што, з майго пункту гледжання, не выпуск гэтых палітвязняў мог быць у тым ліку з-за таго, што Масква магла ў гэтым угледзець, што Лукашенко тут гатовы пайсці на нейкія манеўры, і ён это разглядаў як небяспеку для сябе. А калі гэта атрымаецца зрабіць, будзе імпульс да пераменаў, да нейкага, я не ведаю, пацяплення, не пацяплення, але гэта ўжо сур'ёзны будзе сігнал, таму што выйдуць вельмі такія сур'ёзныя людзі для беларускай палітыкі, там грамадскія дзеячы і гэтак далей. Нагадаю, што ў 15-м годзе яны ўжо выходзілі. У вельмі малой колькасці. І як там вынікі? Пажылі гадоў 5, так? Так, а потым села значна больш народу. Што толькі паказвае, што выхад палітзняволеных – гэта не вырашэнне праблем. Праблемы-то куды больш шырокія. Праблемы, скажем, у эканоміцы. Шмат хто верыць, што Расія – гэта моцная эканамічная дзяржава. Вось зараз яна замірыцца не тое, што з Украінай, яна замірыцца з Амерыкай. Будуць знятымі санкцыі, будуць заключаны здзелкі, пойдзе гандаль эканамічны. І гэта ўсё, скажем так, дасць Расіі штуршок для далейшага развіцця. Насамрэч не. Вось паглядзець на... Ёсць такая тэма, як нацыянальныя праекты ці нацыянальныя праграмы ў Расіі. Вось я паглядзеў, прабегся па гэтых праектах з 18-го году, якія ажыццяўляліся. Там, канешне, вынікі катастрафічныя. Просто там не тое, што не наблізіліся да дасягнення вынікаў, а аддаліліся ад іх у выніку гэтай нават не 5-годкі, 7-годкі развіцця. Што паказвае, што ў Расіі даволі непрыемныя перспектывы. Беларуская эканоміка пры Лукашэнцы
куды горай, чым нават расійская эканоміка, і перспектывы яшчэ горай. Чаму і трэба, щоб хаця б санкцыі зняць, каб там перадохнуць. І вось вырашыць гэтыя праблемы можна ж толькі сістэмна. Там северынец выйдзе, бабарыка выйдзе, не, яны не вырашаць гэтыя праблемы. У 20-м годзе людзі выходзілі не за імёны, яны выходзілі за перамены у Беларусі, не за новы партрэт на сцяне. Таму нам патрэбны сістэмныя перамены. І тут зноўку гэта звязана толькі з ліквідацыяй рэжыму Лукашэнкі, магчыма. І ўсё. А выхад на волю людзей гэта толькі, ну скажем, зноўку гэта перадышка. Перад тым, як за кратамі ці яшчэ горай што-небудзь апынуцца куды большая колькасць людзей, чым вось апынулася пасля 20-го года. Спадар Яўген, усё так, калі глядзець стратэгічна, нельга з вамі не пагадзіцца, так? Але калі я стаўлю сябе на месца, знаходзячыся не ў Беларусі, тых людзей, якія там ужо 5 год, у гэтых жудасных катавальнях, мы ж бачым, як людзі выглядаюць, так? Я лічу, што прыярытэтная задача, тактычная, што людзей трэба вызваляць. Вот я ўпэўнены. Да сістэмных зменаў это не прывядзе, хоць хто ведае, спадар Яўген. Мне здаецца, дазвольце, калі ласка, я падзялюся сваёй думкай, што вся гэтая сітуацыя з перамовамі, яна прывядзе да такіх сур'ёзных геапалітычных зварушэнняў. Тут можа быць варыянт эскалацыі. Ну, павінны амерыканцы зразумець, што для іх стратэгічна это паслабленне, вялікая небяспека, і нельга даць стаць Расіі геапалітычным стейкхолдерам нароўні ЗША і Китая, так? І ўжо свет там на 3 дзяліць і гэтак далей. І што? Трамп пойдзе на эскалацыю украінскімі рукамі, перадача зброі там і гэтак далей. І тут варыянт для Беларусі можа быць, вот эскалацыя. Расейцы не могуць дапусціць, каб эта зброя заходняя шла. Так? Неабходная сапраўды такая моцная зброя праз польска-украінскую мяжу, і будуць дзеянні з беларускага плацдарма. Вайна ў Беларусі можа быць у сувязі з гэтым. Запалаць можа Беларусь. Могуць быць варыянты, вот калі там кепскі варыянт, 10 гадоў перамовы і стагнацыя ў Беларусі, ну, можа быць і варыянт анексіі, чаму не? І ўвогуле гэтая стагнацыя прыводзіць да таго, што вось што ў нас дэмаграфія стала ў Беларусі, каэфіцыент нараджальнасці. Знікае краіна, таму гэты варыянт эскалацыі, які выглядае жудасным, зноў-такі, калі глядзець стратэгічна, як палякі, яны чакалі эскалацыі, чакалі Першай сусветнай вайны, каб аднавіць незалежнасць сваёй дзяржавы. І ў моманце это жудасна выглядае, а можа для Беларусі ў выніку апынуцца выгадна. Але, спадар Яўген, Пуцін вось на гэтых перамовах на Алясцы паказаў, што на кампрамісы ісці не гатовы. Всё вот этой першапрычыны вайны патрабуюць ад Украіны вярнуць рускую так званую праваслаўную царкву, маскоўскую царкву і ўвесці афіцыйнай расейскую мову. Все гэтыя элементы прысутныя ў Беларусі. Нядаўна прымусілі беларускую праваслаўную царкву перайменавацца. Беларускі экзархат московского патриархата. Ну, ганебная абсолютно ситуация. Ганебная ситуация с русификацией. Як вы думаете, ну вот украинцы упираются, а белорусы уже давно сдаліся у гэтым сэнсе. Ці азначае гэта, што ў нас няма шансаў на вот незалежную, моцную, годную дзяржаву? Ну, даволі дзіўна казаць, што беларусы здаліся, улічваючы падзеі 20-го году. З іншага боку, канешне, ну, сітуацыя ў Беларусі адрозніваецца ад сітуацыі з Украінай, бо Украіна, як дзяржава, яна выступіла супраць вось гэтай мяккай, скажем так, расійскай агрэсіі, культурнай, рэлігійнай, моўнай і гэтак далей, у тым ліку і палітычнай па выніку. Беларусы, ну, апынуліся ў такой сітуацыі, калі з'явіўся Лукашенко, які ўсё сваё вось гэта, скажем так, прэзідэнцтва накіраваў на тое, каб Беларусь была шчыльна прылеплена да Расіі, каб у беларусаў нават не было такога кірунку мыслення ў галовах, што Беларусь можа быць незалежнай. Вось зноўку прыгадаеце, асабліва до 20-го года было, што як Беларусь можа быць незалежнай ад Расіі, каля ўся эканоміка завязана на Расію. Слухайце, ну для гэтага палітычная воля патрэбна. Дзеля таго, каб беларуская эканоміка перастала быць завязанай на Расію. Гэта Беларусі будзе толькі выгадна. Ну, конечно, это ж нафтай, газам, это была вось прывязка, лёгкія, хуткія грошы.
вось у 2000-х годах, так, беларускі эканамічны цуд называлі, это все прывяло да кепскіх наступстваў, ці яшчэ прывядзе. Гэта, ну, уласна кажучы, прывяло, мы цяпер просто жывем у гэтых кепскіх наступствах. І вось тут зноўку тое, што Расія атрымала ў Беларусі такую персону, як Лукашенко, гэта, канечне, дар боскі. Ні ў якіх іншых краінах былога Савецкага Саюзу не атрымалася ў Расіі вось атрымаць такую прарасійскую фігуру, якая ўжо не проста з'яўляецца кіраўніком там напаўнезалежнай дзяржавы, а якая ўваходзіць фактычна ў тандем вось гэты, які ўспрымаецца на міжнароднай арэне як тандем практычна. І, дарэчы, вось яшчэ адзін момантик, вы там распавядалі крыху вышэй разважалі пра тое, чым можа гэта ўсё скончыцца. Я абсалютна згодзен з вашымі разважаннямі, што гэта ўсё можа скончыцца і на нашу карысць. І тут зноўку вось прыгадваем адну з сустрэчаў сёлетніх Пуціна і Лукашэнкі на Валааме, якая не выклікала вау, а якая зноўку выклікала, што гэта было. Калі ўвесь свет фактычна, у тым ліку Расія і Беларусь, пабачылі двух дзядкоў. Не вось гэтых кіраўнікоў свету, а двух дзядкоў, якія сядзяць на лаве, вось там падстаў на фон любую хрушчоўку пяціпавярховік, і будзе сцэнка, якую мы бачым практычна кожны дзень у сваім жыцці. І вось для дэсакралізацыі Пуціна і Лукашэнкі для нас гэтая карцінка, канечне, адыграла значную ролю. Я думаю, нават тыя, хто, можа, не выдзеліў для сябе, не акцэнтаваў увагу вось на гэтай карцінцы, гэта ўсё роўна адклалася у галаве, там, на падкорцы, што гэта не страшныя лідары. Но гэта два дзядкі, за якіх льецца шмат крыві, за якіх льецца шмат слёзу. Ну і, уласна кажучы, з'явіліся такія думкі, што трэба ж рыхтавацца, вось, як кажуць, да гэтага вакна магчымасцяў. Калі хтосьці з гэтых дзядкоў капыта адкіне, і тады будзе, вось гэтая сістэмка, пабудаваная вакол іх, яна дасць даволі вялікую трэшчыну. Я, конечно, не прыхільнік таго, каб вырашаць там за кошт чыихсьці смерцяў, бо гэта бывае ненадзейна вельмі. Но тут будзе сапраўды, вось, скажем так, ударчык такі адчувальны по гэтаму тандему. Вось, і гэта пазначае, што сітуацыя так непрадказальна, но непрадказальная яна не толькі ў кепскі бок. Яна можа для нас сапраўды скончыцца даволі пазітыўна. І зноўку, вось, адказваючы на мінулае пытанне, я не давёў, можа, думку до канца, што у Расіі, нават калі яна, скажем, даможацца свайго ў Украіне, ну, а мы ўсе страшымся так, што яна атрымае рэсурс Украіны, плюс рэсурс у тым ліку і геаграфічна блізкасць да цэнтру Еўропы беларускі, так, як плацдарм далейшай атакі, а там далей яшчэ Малдова, а там краіны Балты, Польшча, Берлін, мара ўсіх расейцаў, якія пішуць там на сваіх таратайках на Берлін. І вось, канечне, гэта адзін з рэальных сцэнарыяў, якія могуць быць. Ну, паглядзеўшы на карцінку з Валаама, можна падумаць, што рэсурскі-то ў іх і не толькі эканамічныя, але і ўзроставыя, скажем так, абмежаваныя. І нават калі заключана будзе пагадненне, гэта ж не значыць, што там усе санкцыі будуць знятымі. Зноўку, ужо вельмі скараціўся рынок для расійскіх вуглевадародаў. І гэта ўсё можа даволі моцны удар нанесці па эканоміцы Расіі, а зноўку яна ж, атрымаўшы перадых, яна пачне напампоўваць цягліцы менавіта вайсковыя у мэце вось прасунуць далей свае межы, якіх насамрэч не, як казаў Пуцін. І вось гэта прымусіць, як у тых жа 80-х годах, перанапрудзіцца расійскую эканоміку і без таго не надта добрую. І гэта можа прывесці па выніку да таго, што Расія перажыве лёс Савецкага Саюзу і таксама можа, не распадзецца, но будзе больш шырокая федэралізацыя,
І Расія сапраўды тады, ну хаця б на некаторы час перастане уяўляць сабой пагрозу для астатняга свету. І вось тут якраз і мы, і украінцы саскочым, і, уласна кажучы, будзе у нас сапраўды свабодны выбар, і мы здолеем зарыентавацца і будаваць ужо сапраўдную новую Беларусю, якой будзе комфортна жыць. Звярніце ўвагу, як вы гаворыце пра Лукашэнку. І іншыя гавораць, што ўжо тандем з Пуціним. Хоць паглядзіце на мапу, якая Беларусь і якая велізарная Расія. Так? Вот это значнасць таксама геаграфічная, стратэгічная нашай тэрыторыі. А ў 2020 годзе, памятаеце, сустрэча ў Сочы, калі там перад Пуціним Лукашенка амаль што на ўколенцах стаяў? І глядзіце, што выйшла ў выніку. Які тут бонза. І, на жаль, гэты бонза цалкам прарасійскім, але праблема для Пуціна. Занадта ўпёрты і занадта любіць уладу, гатовы дзеля ўлады тут проста мільёнамі знішчаць, калі б была такая магчымасць. Спадар Яўген, для людзей, якія ў Беларусі, вы сказалі, што магчымы пазітыўныя варыянты. Паводле вашых адчуванняў, от для чалавека, які ўнутры краіны сярэднестатыстычны, цягам года, якія могуць быць гэтыя пазітыўныя змены, от што людзі могуць пабачыць, як вам здаецца? Но пазітыўныя перамены, ось тое, што магчыма выйдуць людзі з-за крату. Праўда, тут зноўку напружвае і лічба вось гэтая 1300, пры тым, што па тых артыкулах, якія можна лічыць палітычнымі, сядзіць куды больш народу. І тое, што гэтыя людзі могуць быць выкінуты з краіны. Дарэчы, гэта ж зноўку, гэта не унікальная мадэль вызвалення палітзняволеных. Тое ж самае, напрыклад, прадзелаваў некалькі разоў Даніэль Артега ў Нікарагуа. Калі ён таксама з турмы вызваляў гэтых самых зняволеных, ну вызваляў як? Адвозілі, ну вось як практычна на прыкладзе той групы, у якой Ціхановскі быў. Адвозілі ў аэрапорт з мяшкамі на галовах, у кайданках, канфіскацыя маёмасці, гэты лятак і ўсё. З краіны выкідваюць. Далей, хоць трава не расце. І ось такое можа быць. І зноўку, зусім не факт, што будуць вызвалены ўсе нават ключавыя палітычныя зняволеныя. Такім чынам, ось, ну, хтосьці выйдзе, ну, хтосьці ўсё роўна застанецца. Плюс зноўку будуць яшчэ набіраць, як мы бачым, так, кожны дзень навіны пра прысуды, пра турэмныя тэрміны, атрыманыя людзьмі. Вось, і гэта тут з аднаго боку, канечне, пазітыўчык, з іншага боку, ну, штосьці не дае радавацца гэтым падзеям. Што можа быць яшчэ? Ну, канешне, самы горшы сцэнар – гэта калі Беларусь будзе ўцягнута ў вялікі канфлікт з Захадам і пераўтворыцца тэрыторыя вось у гэты плацдарм расійскі для прасоўвання на Захад, тады, канечне, нікому мала не пакажацца. І, скажем так, з пазітыўных сцэнараў, ну, калі ўсё ж такі Трамп перацісне Пуціна, ось зноўку вяртаюся да той думкі, што Трамп непрадказальны не толькі для Захаду, ён непрадказальны для Расіі і для Пуціна. І тут Пуцін можа, ну, скажем так, у яго нервішкі могуць не вытрымаць. І ён усё ж такі пойдзе на папятныя, і тады, ну, тады трэба ўжо нам кавалерыйскім наскокам ціснуць на Захад, што давайце, Беларусь мусіць застацца па іншы бок межы ад Расіі. І тады у нас, власна кажучы, бліжэйшае атачэнне Лукашэнкі проста выносіць яго там уперад нагамі, проста выносіць з ягоных рэзідэнцыяў. Ось, і тады, канешне, для Беларусі будзе чакоўная магчымасць існаваць далей свабодна і незалежна. Ну і, уласна кажучы, канешне, хацелася б быць другі варыянт, але да яго могуць прайсці 10 год перамоў. І вось гэта, канешне, сумна, бо чым далей існуе такая сітуацыя, вось як цяпер, тым, канешне, складаней будзе будаваць на тым, што засталося, штосьці новае. Вось у 90-х гадах у нас былі цудоўныя стартавыя пазіцыі,
эканамічную, у тым ліку па прамысловасці. Цяпер, канешне, ўсё трэба там страшуся бульдозерам і будаваць штосьці новае. А гэта, канешне, і патрабуе высілкаў значных, трываласці, у тым ліку псіхічнай трываласці, псіхалагічнай. А гэта зноўку можа быць выкарыстана і супраць беларусаў, супраць Беларусі, казаць, што мы чакаем, трэба ўсё гэта знесці, ўсіх лідараў нафіг, далучыцца да каго-небудзь іншага. Ось, так што нас яшчэ чакаюць цяжкія выпрабаванні нават пры самым аптымістычным сцэнарыі. Супер экстра прафесійны перамоўшчык Грамыка не жывы. Трамп 10 гадоў перамаўляцца не хоча, часу ў яго немнога. І тут для Беларусі з'яўляюцца пазітыўныя сцэнары і можа ў хуткім часе стаць пара, шаноўныя сябры. Спадар Евген, дзякую вам за ўдзел у гэтым выпуску. Я б тут толькі дадаў, што вельмі істотна пры гэтым, каб з'явілася сапраўды акно магчымасцяў, данесці да заходніх палітыкаў вось гэтую тэму, што Беларусь вельмі істотна для арганізацыі сістэмы бяспекі ва ўсходняй Еўропе, увогуле ў Еўропе, што Беларусь гэта краіна еўрапейская, і што ні ў якім разе яе нельга пакідаць ні Маскве, ні рэжыму Лукашэнкі. Бо у абодвух гэтых выпадках Беларусь будзе пагрозай, тэрыторыя Беларусі будзе пагрозай для сістэмы бяспекі і для суседзяў, ну ўжо не кажучы пра свой уласны народ. Здаецца, што Алексус Грынкевіч ужо можа гэта данесці. І цудоўна гэта разумее. І Трамп у тым ліку, і нават перад 20-м годам, ці ў 20-м, калі Пампея прылятаў, у 20-м годзе, яны ўжо это разумелі. І амерыканцы, амерыканская палітыка, вот эта адміністрацыя, якую все крытыкуюць, можа сыграць пазітыўную ролю для Беларусі. Пабачым. Дзякуй, спадар Евген. А можа не сыграць. У гэтым і ёсць непрадказальнасць Трампа. І цікавостка увогуле гісторыі, што здараюцца нечаканыя падзеі, якія мяняюць хаду гэтай гісторыі. Але мы на дне. Стагнацыя вядзе да знішэння Беларусі, а ёсць адчуванне, што все-таки гэты трэк зменіцца. А які пазітыўны вынік, вот якія вынікі пазітыўныя бачыце вы, шаноўныя гледачы, напішыце, калі ласка, у каментарах. Да сустрэчы.